Ну што, хіба што трансляцыя пайшла. Я спадзяюся, што так яна і ёсць, бо зараз я толькі ўсё праверыў. Як заўсёды мы пачынаем з наладаў. Павісіце вы трошачкі. Сёння ўторак, гэта азначае, што мы мы працягваем працаваць над нашымі дасягненнямі ў гэтай гульні. Гульня, дарэчы, не проста так, яна мне вельмі падабаецца. Сапраўды вельмі якасная. Даволі каштоўная стала за апошні час. Калі думаеце, купляць ці не купляць? Купляйце. Тут без усялякіх сумневаў. Яна таго вартая. Калі вам такі геймплей заходзіць. Так, і апошнюю птушачку здымаем. Гатова. Налады гатовыя. Так, і засталося апошняе, гэта адкрыць стрым, каб сачыць за рэакцыяй, сачыць за вашымі паведамленнямі, праверыць гук. Гук ёсць, а таму можам пачынаць. Гэта зачыняем, гэта адчыняем. Ну што, як бачыце у назве сённяшняга стрыму, мы пачынаем з 16. Усяго нам трэба 224 разы, па 2 разы у мястэчка, якое маецца ў нас у Балтыцы. А Industry Standard гэта менавіта пра тое, што прабачце, штосьці з горлам не тое. Пра тое, што нам на пэўныя заводы, меблевыя фабрыкі, на нейкія іншыя фабрыкі, якія маюцца ў Балтыцы. Балтыка гэта калі што Фінляндыя, Эстонія, Латвія, Літва. Вось у гэтыя краіны па 2 разы магчыма завесці. Вось гэта максімальная колькасць перавозак. Прывітанне, Алексей, прывітанне. Вось, я тут распавядаю, у чым заключаецца галоўная думка гэтых стрымоў па Евротрак сімулятара. У мяне засталося, як вы бачыце, ўжо 4 прадпрыемствы, 8 разоў завесці ў іх. Вось. І насамрэч толькі два тыпы прадпрыемства, гэта мэблевая фабрыка Ренат і Вільё. З Вільё ўсё вельмі кепска, калі што, бо дасюль, вось колькі я гуляю ўжо, магчыма, другі месяц над гэтай вось задачай, і ні халеры няма, на жаль. Але толькі не сёння. Вы толькі паглядзіце, як шанцуе, ёлы-палы. Усё. Мы гэта ловім. Мы адразу адпраўляемся. Я зараз на такім працуеш, на Мерсі гэта? Актрас, вельмі цікава. Супер, а я вось, дарэчы, не так даўно вырашыў яго мяняць. Так, трэба паглядзець, з якога мы паедзем гораду. Чакай, з Берліну. Добра. Таму ляцім у Берлін. Дзе наш Берлін? Ось ён. Круто. А дзе ты зараз знаходзішся? Недзе ў рэйсе ці ў хаце? Адпачываеш. Бо мой сябра, калі што, ён таксама дальнабойшчык. Але, калі не памыляюся, яго няма ніякага сталага цягачу. Ён то на адным, то на другім. У кабіне. Зразумела. Ён таксама глядзіць стрымы і відэа з кабіны заўсёды. Памятаю, калісьці ён застраў у нейкім горадзе, чакаю, недзе ў Брытаніі, ці то быў Брысталь, ці то Лондон, я ўжо не памятаю дакладна. І прыйшлося яму 2 тыдні в кабіне пажыць. Ну, ён так асабліва не шкадаваў аб гэтым. Усё было больш-менш добра. Так, няма нікога, можна ехаць. І каля ласачка, не звяртай увагі, што мы тут на чырвоны колер паўсюль праязджаем. Гэта проста з-за таго, што ў мяне, бачыш,
гроші копяться. Мне на рахунку там 20 мільйонів ці кольки, то бок. Я лепш прокачуся хутчэй, чым буду стаять і губляць час. Вось, як і заўсёды, мы прыблізна па две задачы на дзень выконваем. Мне гэтага дастаткова. Бо калі больш я стамляюся. Геймплей трохі такі надакучлівы, калі доўга гуляць, але я памятаю, што ў мяне былі як гэта, пару дзён, калі я больш за 8 гадзін нават гуляў і нешта не перашкаджала нічога. Але не ў апошні час. Так, тэмперы добра. Праз паромы, праз масткі, все як належыць. Sygnał GPS. System gotowy do pracy. Wybrano. Прычапіліся, паехалі. Skręć w prawo. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Так, попереду у нас даволі доўгі шлях. Адзінае толькі там, памятаеце, быў паром. Потым яшчэ адзін мост. Вот. Мне падаецца, мы ўсё роўна будзем недзе адпачываць. Trzymaj się prawej strony. А магчыма, на паромах таксама. Адпачнем і не спатрэбіцца. Так, чакаю, я паверну і адкажу на твоє пытанне. Ці проста там на паведамленне. Так. Добра. Скачылі, так бы мовіць. Так, зараз у Польшчы пад Жэшувам. Стаю на паркінгу. Так, ехаў на загрузку, да адмянілі. Цяпер стаў на скарочаны тыднёвы адпачынак 24 гадзіны. Ай, бляха. Ой, мандатаў панавыпісвае гэта паскуда. Каб ты заебаўся. О, ВРВ, прывітанне табе. У рэальнасці таксама ночу на чырвоны колер да набыць. Я так і ведаў. Я так і ведаў. Бо я сапраўды
Калі першы месяц гуляў гэтую гульню, ну ты тыпу такі ведаеш, там грошай не хапала, тое трэба купіць тое, там той цягач змяніць і гэтак далей, і так, ну, нецярпліва, як гэта чакай, скрупулёзна, так, адносіўся да грашэй, а потым, да ну нахер, стаяць, чакаць, ды навошта. І зноўку сядае ноч. І толькі ёй мы робім ачыўкі. Ну а што яшчэ? Ну сапраўды, ну. Тут калі што ў гэтай гульні мне вельмі падабаецца, што ну, па DLC-шных, каб ну, яны былі яшчэ і бясплатныя, было супер. То бок ты адну лакацыю там вывучыў, потым у другую паехаў, гэтак далей. І такім чынам там, ведаеш, спазнаеш свет, бачыш той жа Монблан. Дарэчы, мой касяк, я па-за стрымом адкрываў шляхі, ну, карацей, шашу, каб яна не была шэрая. І там з Францыі ў Італію трэба было ехаць. І курва, яна так пабудаваная, што не было развароту. Прыйшлося праехаць праз Монблан. То бок ужо другі раз не праедзеш там, фотачку не зробіш. А сапраўды цікавае, прыгожае месца было. Гэтым можна было падзяліцца з аўдыторыяй. Усім вітанкі, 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 яшчэ раз ВРВ. Дарэчы, наконт заўтрашняга стрыму, там па сутнасці павінен быў быць танкі, але выйшла ж гульня, я яе неяк прапусціў адразу, не заўважыў. Рудзі сёння выпускаў відэа, калі што, пра навінкі і гэтак далей, пра навіны ў гульнявой індустрыі. Выйшла адна гульня, которая мяне цікавіла. Я паглядзеў, кошты на яе былі танныя, крацей я яе набыў. І мы заўтра будзем пачынаць. Яна кароткая, на 2-3 стрымы максімум. То бок, калі на наступным тыдні там хаця б 10 праглядаў набярэцца, а напэўна набярэцца, то будзем праходзіць яе далей. Так, что там за холера такая? Постали тут, бляха. Давно не бачилися. Так, я перад тым, як пайшоў гэтую прафесію, ішоў без досведу працы, таксама трэнер у Евротрак-сімулятары. Што? У гэтай гульні можна чамусьці навучыцца? Я заўсёды лічыў, што тут толькі, ну, забаўка. Нішто сабе. А, чакай, гэта ж я ёлоб такі, я з геймпада гуляю, у мяне ўсё так. А тут жа складанасць можна рух заднім ходам, ну, ды яшчэ і складанасць можна паднесці, то бок там мануальную коробку зрабіць з паніжайкай і гэтак далей, я ж памятаю. Што тут? А, гэта паварочвае. Холера, бляха. Амаль порткі не сапсаваў сабе.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Вельми тяжко без досвіду здавати заднім ходом з пал-причепом. Ну, нема ніяких обвержень. Хіба що так. Слухай, а ось у гульні гэтай нават няма магчымасці з двойной счэпкай паркавацца так, як звычайна. У жыцці таксама гэта ж невозможно. Хаця насамрэч я бачу, як людзі гэта рабілі. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Про тандем. Ну, калі два причепа у тебе. Now Подвойная счепка, не? Она не так называется? just between us. Давай, давай, давай. Can't focus. I can't forget. I've been Тут у гульні, калі што, ты вось такі заказ выконваеш, то максимум, што табе дадуць, гэта наўпрост прама стаць. То бок ні задам, ніяк паінакш, проста вось праехацца на месца не тое, каб разгрузкі, а проста паркоўкі. I've been stuck on your memory, but it's not like I need it. And we may have some history, but we don't have to repeat it. You made this mess and left me with the pieces. Now I'm gonna burn all the bridges between us. Прынцып аднолькавы. Ну, проста я памятаю, што вось я калі у гандлі працаваў, то ў нас, калі прыязджала падвойная гэтая счэпка, нешта людзі нармалёва на ёй так. Ну, не магу сказаць, што нармалёва, ўсё ж такі было цяжка, напэўна. Але, ну, паркаваліся задам без усялякіх там праблемаў. Так, куды тут ён шле нас? 5 гадзінаў, 1 гадзіна. I just need to clear my head. Чакай, а чаму? Я памятаю, што нас ось сюды слала. З Ростоку у Гетцер. Ну, давай так. W porządku. Znajdziemy О, Саша завітаў, прывітанне. Чаму не танкі? Дык я не заўсёды танкі яшчэ стрымлю. У мяне у пуле, калі так можна казаць. Бляха, муфа, яшчэ і дождж. Каб вас распярэзала, бляха. Так, зараз чакай. У мяне ў пуле танкі па стрымах. Потым Евротрак сімулятор, SnowRunner з'явіўся. І вось заўтра будзе новая гульня. Ну, але яна кароткая. Гэта з новай гульню, якая выйшла літаральна на мінулым тыдні. Вось. І яна каротка, мы яе скончым за 2-3 стрымы ўсяго ж. На гэтым тыдні танкі будуць 2 разы, у панядзелак ды ў пятніцу. Зразумела, палец угору, падтрымку беларускамоўнага контенту. Дзякуй, дзякуй. За падабайку дзякуй.
гэтым дажджом цяжка ездзіць, бляха, машына трошки носіць. Skręć. Туды-сюды. Так, хамуй потроху. Чекай, Саня. Зараз прочитаю. Тільки виїду на ровну дорогу. Так, а у мяне гэтая гульня была на кампе, зляцела, чаму не ведаеш? Дык калі яна была набытая, а не спірачаная, то ўсё павінна быць. З торренту. Зразумела. Ну, з торрентамі такое бывае. Я б нават сказаў вельмі добра. Мне ўвогуле падаецца гэта найлепшае, што зрабілі людзі без ужывання нейкага Unreal Engine у сэнсе гэтага... Божух, ну з гэтымі прамянямі, як гэта называецца, паскуда графічная. Трасіроўка, трасіроўкі прамянёў. То бок яны зрабілі гэта на сваім движку, і гэта выглядае проста ахуенна. Я ўжо маўчу пра тое, што яны лакацыю ўсе адмалявалі як належыць. Блядь! Рейтрейсінг. Ну, типа так. Як увогуле можна перакласці трэсінг? Халера, адмалёўка прамянёў, карацей. Я занадта хутка еду, бляха, гэта небяспечна. Зараз у гэтыя парэнчы уляцім, то мала не пакажецца. Трасіроўка, ну... Трасіроўка гэта ж тыпу прамалёўка шляху, так? Тыпу, куды прамень павінен прайсці, куды не прайдзе. Вось, магчыма, прамалёўка ж прамяняў, гэта і будзе правільны пераклад. Чакай, зараз. Бляха, што тут паварот за паваротам, што гэта дзеецца? Я калі... Блядь. Праца ўладкоўваўся. Мяне пыталіся, бляха. Зараз куды-небудзь улячу. Да, я казаў, што ўсю Еўропу аб'ехаў, потым думаю, што Еўротрак-сімулятары. Вось гэтыя сумленныя беларусы, яны нават пры працаўладкаванні склосіць не могуць. Дожик, скончвайся, ну цяжка з табой ездзіць, ну... Я не магу чат чытаць, разумееш? Кіроўца цягачу. Хочацца вельмі пасядзець у чаціку. Ты не даеш. Так, трасіроўку тыпу таго, ты гэта зразумела? Так, когда было 15 гаражей, больше, чем за 70 машинаў і сродкаў больше за 100 мільёнаў. Ну, конечно, шкада. Конечно, шкада. Столькі працы. Ну, напэўна, гэта колькі у тебе 15 гаражоў у мяне адняло тыдзень, ну, то бок, каля 60 гадзін геймплею, 40-60, не так. Гэта, конечно, не конец свету, але... Так. Холера, абажаю гэты мост. Алексей быў на гэтым мосце ці не? У рэальным жыцці. Дарэчы, ён тут каротенькі такі намаляваны, а ў рэальным-то жыцці ён ядрыць калаціць. Які доўгі. О, сонейка. Дзякуй Богу, дождж скончыўся.
Гэта мост з Даніі ў Швецыю. Мэрс, дарэчы, у цябе вельмі дрэўні. Магчыма, магчыма. Так, зараз, гэтая гульня, яна добрая, як калі дому нейкія пакоі не даюць, бярэш трак, пакаціў. Карцінка вагонь, так, карцінка мне вельмі падабаецца, соненька, ўсё вось гэтае. Глядзі, там вось хмары нейкія навісаюць, усё гэта добра бачна, крацей, супер. Тут, калі што, нават выбару ніякага не даюць наконт Мэрсу. О, дзякуй, з'ехаў. То бок, там колькі? 4 толькі? Дылер прапаную, больш не даем. Так, я раз у тыдзень заходжу на пару гадзін. Ну, добра, добра. Як бачыце, я таксама. Звычайна ў аўторак. Якая гэта краіна? Мы зараз выехалі з Даніі і уязджаем у Швецыю. Зараз пакажу табе на мапе. Вось, бачыш, тут гэты праліў паміж Даніяй і Швецыяй. Вось мы зараз каля Мальме. О, штрафу далі. Не, Саша, гэта яшчэ не самы вялікі. Тут у мяне, калі парушэнне ідзе 60 км плюс, то 5000 евро даюць. Але аднойчы было 5,5, калі што. Да, быў 3 тыдні назад у Instagram Stories. О, красавчык. А колькі насамрэч праз яго праезд каштуе? Бо тут хіба што намалявалі 300 з херам еўра. А мне падаецца, што людзі так не ездзяць за 300 еўра праз гэты мост. Картку не тым бокам бегала. Навічок. Гэта проста таму, што першы раз. Хваляваўся, так? Jedź prosto. Так, павінны ўвайсці ў гэты паварот на такой хуткасці. Jedź prosto. Дарэчы, ВРВ, ты ж не бачу, які я заказ везу. Я ж везу у Тэмпере да кампаніі Вільё. Разумееш, колькі 5 страмоў не маглі гэты заказ узяць, і тут на табе з'явіўся. Гэта перамога. Можна і так назваць. Пашанцавала, карацей. Ці гэта, так зведаеш, гульня трошкі падстрайвае, Jedź prosto. каб ужо не пляваўся кіслатою на яе. Бо я, так бы мовіць, ачкануў усё ж таки мінулы раз на мінулым стрымы, калі мы не маглі знайсці нават пасля сну заказу, куды трэба. Я уже думаю, бляха, няўжо прыйдзецца на стрымах мапу адкрываць проста. Яно ўсё роўно прыйдзецца, але хацелася б гэта рабіць трошкі пазней. Наныў. То бок ёсць нейкая сувязь паміж распрацоўшчыкамі Еўратрак сімулятара і ў World of Tanks. Яно працуе і там, і там. Зараз усе Мерсы з камерамі замест люстэрак. Ці гэта зручна? Таму што калі я глядзеў гэтыя агляды на CarWow или вось было яшчэ даўным-даўно, то аб'ір, гэта выглядала просто не тое, каб недарэчна, але бессэнсоўна. Ой, бляха, я б такім не карыстаўся. Jedź prosto.
Калі хочаш люстэрка, то гэта опцыя. Прикольно. Люстэрка стала ўжо доп опцыі. Гэта ведаеш, як у Расіі машыны прадаваць сталі. То бок там нейкі барабан зусім, гэта тыпа норм. Коврыкі, дыванікі гэтыя пад ногі пакласці, гэта доп опцыя. Ось такого кшталту тут. Так, я 2 кадэнцыі на камерах адпрацаваў, мне падабаецца сур'ёзна. А слухай, яны неяк там зроблены дзеля таго, каб табе машына, то бок цягач ці камп'ютар у гэтым цягачы ён падказваў, тыпу небяспека нейкая там і гэтак далей. Падмалёвае нешта, ці проста ён адпрацоўвае як люстэрка і не больш. Камеры можна установіць, то так што не будзе мёртвых зон. Ну дзеля гэтага так. Ну то бок глядзі, як я раней лічыў, што ёсць люстэркі, вось як тут зараз, так, левая злева. Вось гэтая вялікая і маленькая. А калі ўжо камера ёсць, то яна тыпу глядзіць на цябе зверху. Вось як ёсць агляд 360 градусаў. Тыпу такога нешта. Тыпу вокам кінуў у люстэрка на камеру, ну і робіш маневр. А то такое адчуванне, ведаеш, што калісьці ўсё ж такі з'явіцца гэты Tesla Truck, дзе кіроўца нават патрэбе не будзе, проста ён будзе сам ездзіць па гэтых камерах сваіх і ўсё. Так, чакай. З плюсаў меншы расход паліва, вялікі вугал агляда, не забруджваецца бакавое шкло, менш мёртвых зонаў, менш трэба круціць галавою, менш забруджваецца, ноччу не слепяць фары. Сапраўды, ёсць сэнс. Асабліва мне падабаецца, што менш расход паліва. Jedź prosto. Дарэчы, мы колькі ўжо едзем па Швецыі, нас яшчэ не сустрэла ніводная паліцэйская машына. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Тых, хто едзе за табою. Ну так, гэта зразумела, адкуль фары. А нічога, што
Реальное расстояние до объектов. У камеры ты маешь на увазе. Мгм. О, слухай, Алексей, вось гэты нумар, конечно, так. Шторками закрыўся і едь сабе. Сапраўды. Бо я, калі што, вельмі шмат катаўся просто на машыне звычайна, і часам гэтага не хапала, каб нешта справа злева павесіць і сонца не перашкаджала. Так, у нас палова стаміны ёсць. Зараз павернем, трэба паглядзець далёка нам да ўзбярэжжа, да парому. Ці трэба будзе шукаць там зону адпачынка нейкага. Так. Ды хіба што не. Слухайце, мы дацягнем да гэтага, да парому. Па Швецыі даволі добрыя дарогі, гэтая шаша даволі шырокая заўсёды такая. Мы спакойна даедзем даволі хутка. Адзіна толькі трэба будзе заправіцца дзе-небудзь. Так, там ёсць кнопка, калі рухаецца задам, яе націскаеш і замест панорамы умыкаецца нармальны выгляд і нічога не скажаецца. Ляха, гэтыя немцы ўсё прадумалі. Я працаваў на СТО цягачоў, так? DAF у аснове. У асноўным, маеш на ўвазе, так? DAF прыгожы, калі што, DAF мне падабаецца. Так. Прывезли до нас аднаго з Расіі. Ого! Кабіны амаль не было. Лобовым сутыкнення, так разумею. Яшчэ плюс рэальныя габарыты, меншая цягача. Ну так, слухай, яны ж вытракаюцца па-за межы прычэпу. Сапраўды. То бок там хіба што на паўметра амаль будзе менш, правда? Адзіная толькі халера, чаму у мяне такое адносіна было да камераў, гэта таму, што я на легкавых аўто гэта глядзеў. І там яны, я памятаю, топ-гір, калі паказвалі, там так недарэчна выглядала, то бок замест звычайных гэтых люстэркаў выступалі камеры, яны таксама выступалі. Толькі яны выглядалі нібы рогі нейкія, такія ўжо дурныя. Ну і сапраўды выглядала не вельмі прыемна. А тут ты пералічаеш усё гэта, я такі, сапраўды гэта ж так. То бок габарыты меншыя, ты можаш спакайней паварочваць куды-небудзь. Ці паркавацца там адзін да аднаго бліжэй. На тым жа спальніках. О, Аня зайшла нават, прывітанне табе.
Ранішнім утром. Третя раніця, я так розумію, кіровця гэтай з Новгороду, а йому в лоб. Молоді. Собака, пробачте. Селенік, привітання тобі. Так. Хлопець. Блядь, почекай, я зараз поверну, інакше я вилічу з этой дороги, я вже не можу і туди, і сюди. І мені наглядеть. Треба розвивати косоокость, как правый глаз, как правое око глядело в чат левый угол экрана. З іншим за зарядки до мобільнику полез у бардачок. То бок два тягачі сутикнулися. Та, Лера, це було кепсько. Селенік, аж чому палець униз? Що здарилося вже? Не, ВРВ, чекай, чоловік просто... Ці він прийшов просто поднасрав сушов, ці нешта він там при когось ці ведає. Едем у Новоградах, сувязь так собі. Не, пам'ятаю, зато і дорога у вас пригожа буде. Коли ви їдете зараз по... Лепш за все, самая пригожая дорога. Коли едете праз Волковыск, потом у Слонім, потом у Новоградах, там просто супер. Але я упевнений, що ви поїхали на Ліду, і потім з Лідської шаши поворушуєте вже направо. Так, худшей, конечно, але менш пригожа, тільки... Ой, чекай, там есть вёсочка вельми приємна, мне вельми подобається. Яна стоїть перед днем нам. Там уже, коли будете переезжать праз днем, то есть там будет добрая дорога, приємная. В РВ хіба што Селенік сышоў, ён просто заляцеў, кінуў ды пайшоў. І тыпу ён спадзяецца, што нехта там будзе слухаць ці глядзець на гэта. Так, Алексей, яшчэ калі паварочваеш на правы бок, камера таксама даварочвае, і мы заўсёды бачым прычэп ягоную траекторыю. Карацей кажучы, плюсаў вельмі шмат. Ну сапраўды, тут няма сумневу ўжо. Я з тобой пагаджуся на 100%. Русак нейкі, так. Я сапраўды лічу, што Селенік. Слухайце, у мяне ў гэтым, у каментарах да апошніх двух відэа па танках там з'явіліся гэтыя зэтнікі. Сярод іх былі менавіта тыя, якія вось так вот заходзілі і кідалі толькі 2-3 словы. І сыходзілі, і ніколі не адпавядаюць на пытанне. Ну, то бок, як кажуць, гэтая ферма ботаў ва ўсёй сваёй красе. То бок, зайшлі, кінулі, ды пайшлі сабе далей, адпрацоўваць свае грошы. Так і едзем па дарозе на Ліду. Ну, так і едзеце. Ну, таму што так хутчэй, так 1,5 гадзіны да Новаградка ўсяго. А калі праз Волковыск, то гэта будзе каля 2,5. По методичці типові працюють. А, блядь! Собака, пробачте. Я не ведаю насамрэч там ці метадычкаў іх ці што. Мне ўсё ж таки падаецца, гэта ведаеш, я памятаю, што калісьці вельмі даўно я шукаў працу ў онлайн. Я яшчэ нават фрылансам не займаўся і просто палез шукаць, што ж там ёсць. Дык на гэтым Яндексе вось такі быў такая замова тыпу
за 200 каментароў табе плацяць там колькі было, я ўжо не памятаю, ну мабыць там 100 рублёў расійскіх. На той момант гэта быў даляр ці 10 даляраў. Я не памятаю, шчыра кажучы. Вось, бо гэта было, ну, блядь, я пропусціў поворот. Ой, пиздец, меньше трэба. Карацей, вось гэта стопудова з такого кшталту, то бок, типу яны плоцяць людзям, якія тупа ходзяць серуць у каментарах. Вось, і ўсё. Ой, дзякуй Богу, разворот тут недалёка быў. Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. Даляр 44 цента. Ну слухай, трэба ўзгадаць толькі калі гэта было. Я памятаю, што гэта было ўжо пасля Крыму. Пасля Крыму, то бок... Бляха, чаму тут у мяне перавага, а не ў іх? То бок, гэта было паміж 18-м годам і 14-м, недзе вось там. Колькі гэта было сапраўды, я ўжо не памятаю, але... Я памятаю, што было даволі шмат, я нават быў здзіўлены. Та ёб твою налево, маць. Пара трындзець. Сачы за дарогай. Заўсёды справа крайне заязджай, да я ведаю. Алексей, прабач. Я разумею, што у нармальных кіроўцаў вока дрыжыць, калі ён глядзіць, як я тут езджу па гэтых дарогах. Але па левай толькі легкавыя. Але. Гэта гульня. А я яшчэ і чатик спрабую чытаць, бо мне цікава, што вы там пішаце. Фінскія шыны, па-расейскі, ну фінскія, ну. Гэта ж GTA. А чаму б і не? Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Так, тут трэба ў правы бок. Zjedź w prawo. Як і піва нямецкае напісана на па-расейску. Не, насамрэч, гэта ж проста франшызы. То бок іх могуць выпускаць адразу з заводу па-расейску. Адзінае толькі, што зараз гэта немажліва, хутчэй за ўсё. Каб нейкія франшызы працавалі. Так, бляха, трэба недзе знайсці запраўку. А мы ўжо пачалі чамусьці пазяхаць, што нешта рана. Колькі нам яшчэ ехаць? Нам зусім няшмат ехаць. Так, заправка будзе дзе-небудзь? Паліўная станцыя не будзе. А дзе яна будзе? Вось тут яна будзе. Павінна дацягнуць. Мы, калі што, проста, Сань, для цябе, я, калі што, працаваў у вытворчасці хімічнай, і мы рабілі розныя вадкія сродкі, чысцячыя, мыючыя, гэтак далей, карацей. І у нас былі замовы нават з Ірану, і мы там друкавалі на іранском этыкеткі, гэтак далей. То бок тут усё магчыма, але не, калі кажам пра расійскую мову,
и заходний свет, то маловероятно. Świetnie trafia. Так, паром на Швецію топовий буде. Не знаю, як у гульні. У гульні яны ўсе аднолькавыя. Ніяк розніцы. Ва ўсіх краінах гэтыя паромы яны аднолькавыя. Магчыма, што піва нямецкае ў Санце прадаецца. Усё магчыма. Усё магчыма. Людзі завозяць, як толькі можуць. Яны і машыны возяць, як толькі удаецца ім гэта, санкцыйныя. Вось, і ўсё роўна. А ўжо колькі тавараў ідзе вось тут, я ў Беластоку, калі што жыву, то бок бляха гэтых фірмаў, якія перакідам займаюцца, тьма. Просто процьма. Так, ну акрамя UK, там поезд ёсць замест парому. Ну так, там з гэтага чакай, з Кале. З Кале, не памятаю, што там на баку Брытаніі ўжо. Дувр над баком Брытаніі. Na rondzie jedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Так, розплющу очі, хлопчина. Дякую сюди. У Бересті багато расейців. І так само машин на російських номерах. Ну у вас хіба що там знову ніяке свято, типу День городу і нешта такое. І, на жаль, великая кампанія зроблена серед расейців, каб яны ехали. Так би мовіць, до вас у гості. А колькі іх застаецца жыць, ты просто напэўна не вывучаў гэты момант. А я калісьці быў шакаваны, што ехаў у Берасці з Менску. І, не, наадварот, я з Берасці ехаў у Мінск, і карацей пабачыў, што нават сядзеў, лічыў, колькі там было машынаў. Увогуле цалкам праехала там 50 машынаў, з іх больш за палову было на расійскіх номерах. Skręć w lewo, a następnie Вось, я так гэтым зацікавіўся, потым пачаў гугліць і пачалося ў Ютубе трапляцца відэа, як людзі просто на камеру распавядаюць, як можна пераехаць, што можна зрабіць і так далей. І там у каментарах, бляха, пад адным такім відэа было, ну, хаця б 10 чалавек такія: о, мы тыпу паехалі. Няма чаго рабіць там, у той жа Маскве ці недзе. У Берасці лепш. Клімат цяплейшы, яда смачная, ежа смачная, ўсё такое. Так, добре, Фінляндія. Покатили. Jumprasa. Чого зауважаєш? Зауважаєш, так. Так, треба ще поставити кропочку нам на заправку, на палівну станцію. Каб не пропустить, каб не минуть. Ну давай. Ось так. Okej, ruszajmy.
Skręć w prawo. О, бляха, мы вечер приехали. Так не люблю ночью ездить. Это просто капец. Skręć w prawo. Idź prosto. Аймо, так. Ночью, калі едзеш, то каб не заснуць, трэба нешта есці. О, я так і заўсёды раблю. Пажадана пад моцную музыку, каб не заснуць. Я яшчэ паю. Ведаеш? Уключаеш якія-небудзь там порнофільмы, каб нармальны драйв такі шоу. Ці Offspring. І на ўсю глотку просто як табе дазваляюць табе звязкі у горле. А яшчэ мне падабаецца, ведаеш, я калісьці халера, я з Барысава хіба што ехаў да хаты ў горадню. Ты разумееш, гэта ў той бок я ўставаў у 4 гадзіны ночы, ці ў 3, я ўжо не памятаю. Ехаў у Барысаў і потым блядь, да што ты робіш? Ну, ёбаный рот твой. Ой, каб ты, бляха, задушыўся ў плоці малым, а? І гэтае... Ну, Алексей у шоку. Карацей, пець навошта? Фу, вырвы, як ты можаш? Еўропротоколам не адверцішся. Так, так. Тут штучны інтэлект гэты шыі, ён такі тупы, просто немагчыма. Просто паварочвае ў цябе заўсёды з правага боку. Дык карацей. У той час у мяне была вельмі добрая падборка, а сярод гэтай падборкі былі апошнія гэтыя хіты Караля і Шута. І там я памятаю, што быў гэты марыянеткі. Калі ведаеш гэтую песню, бляха, яна мне так у душу запала тады, калі я ехаў. Я, напэўна, яе 34 разы запар проста ставіў і ва ўсё горла крычаў. Trzymaj się lewej strony. Нешта сёння даволі шмат гэтых трапляняў, аварыяў. Это якое ўжо трэцяе хіба што? Ну дзе тая паліўная станцыя ўжо, ну? Ўжо паліва, там на кропельках еду, на парах. Вось я набачу. Уперадзе ўжо бачна на мапе. Так, едем у экономичном режиме. 80 км на годину. Так, где тут уезд? Тут такі маленечкі шэры кавалачак, ведаеце, я па ім праеду, а потым павярну ў правы бок. Трошки
парушым правілы, але затое шэры кавалак Nowej trasy. адменім. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo, ale tam mieliśmy nieważne. Znajdę Так, nową тётка, trasę. замкніся. Паліва, бляха, 2 еўра. Так, колькі з табою жыву і не ведала пра твае вакальныя здольнасці. І не даведаешся. Адзінае толькі калі заснеш побач, толькі ў гэтым выпадку. Она потом... Так, прабачце. Абавязкі. Так, чакайце, зараз я адсюль выеду, прачытаю, што там накідалі. Так, мне падаецца, трэба зрабіць вось так. Адмяніць. О, добра. Jedź bezpiecznie. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Skręć w prawo. Эй! Ну все, заправлены, адпачыўшы. 142 километра засталося, то бок хоць і пабудзем на месцы. Так, галоўнае, што саляру не заліваюць на паркінгах. Не зліваюць, прабач. Еўротрак сімулятара. А што, гэта такая праблема заўсёды? Я нават не ведаў, мне нешта мой сябра ніколі не скардзіўся на гэта. У жыцці не так. Гэта праца кіраваць самая лёгкая. Магчыма, магчыма. Вакальныя дары і іншыя таямніцы сямейнага жыцця. Не тое слово, слухай. Мы ж з Саней колькі ўжо? Ёб твою мать, уже 19 год. У наступным годзе будзе 20-ка. Самае цяжкае гэта знайсці бяспечны паркінг. У мяне ў Францыі 500 літраў здулі. Спачуваю, Алексей, спачуваю. Так, нейкая тут сельская дарога, трэба акуратней. А калі я добра разумею, Алексей, калі ў цябе крадуць паліва, то бок ты за яго адпавядаеш, і гэта твае грошы, зразумела, так? Рэальныя, так, рэальна водгукі ў Google. Мае пачытаеш, усю ноч потым заснуць не можаш, такія жахі. На 50, і ты фірма падзяляецца, але ўсё роўна страта вялікая, то бок калі 500 здулі пры такой вартасці на 2 еўра, 500 еўра лічу, у цябе скралі гэтая ёлупа. Не, я гэтага ўвогуле не разумею, такі вось спосаб жыцця, калі ты крадзеш у чалавека, бо я дзіця 90-х. Як казалі мы з сябрамі, скрасці ў дзяржавы гэта святое, скрасці ў чалавека гэта грэх.
І яно ніяк так зацвердзілася, ведаеце, ў галаве, што, ну, нельга ў чалавека красці. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Ой, оп, стоп, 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 оп. Паспеў захамаваць. Патроху, паціху. Як там прычэп наш? Добра. Прычэп увайшоў. У Еўропы гэта норм, асабліва Францыя і Бельгія. Ну я так з Францыі я яшчэ разумею, там даволі вялікі гэты бляха, прамежак паміж беднымі і багатымі, так? Там у сярэдным ўсё няблага, але за кошт таго, што вялікая міграцыя з Афрыкі ў іх была, то там з імі ўсё цяжка. З Бельгіяй гэта для мяне навіна. Сапраўды, я чамусьці лічыў, што там больш бяспечна. Магчыма, таму, што вось, напрыклад, у Ані ёсць сяброўка, якая мае дачыненне ці сваякоў там у Бельгіі, і нейкія такія заўсёды добрыя тут навіны былі. Дзед выдаў базу. Так, то гэта база да 90-х гадоў. Не, конечно, на сённяшні момант яно ўжо сваё аджала, мне падаецца, але не ў сэнсе таго, што ў людзей нельга красці. Тут трэба разумець, што ёсць яшчэ ж дзяржаўныя людзі. А гэта вельмі актуальна для Беларусі. Што вось акурат такі ў гэтых людзей трэба адбіраць тое, што яны накралі. У асноўным румыны тыя раціны па ўсёй Еўропе, як цыгане. О, нават так. Тое, што румыны, яны пастаўшчыкі, прабачце, прастытутак па ўсёй Еўропе, я гэта ведаю. Тое, што яны яшчэ і злодзеі. Пастаўшчыкі злодзейства нейкага дзеля Еўропы, гэта я не чуў. Працуюць бандай. Ну, зразумела, так, зразумела, што яны арганізоўваюць нейкія там гэтыя звязкі. Чакайце тут. Skręć w lewo. Так. Румыны бегаюць туды-сюды. Ну, рацыя не працуе. Аўтамата не далі, ці што там яму яшчэ не далі. Так, як калісьці Аня пісала, шкада Алешку. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Ну, нарэшце, ўжо перадапошні гэты паварот. Ой, ёпты, ну скуль ты вылез, паскуда? Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Олег, ты что плачешь? Не, блядь, смеюсь. Так, это было смешно. Так, назирать за тобой потом, коли ты кладешься спать. Перший трымае руку на кабине и сочит за рухом. Другі ламае крышку бака. Альбо свердится Толіну, потом подъезжаю бусик с бочкою. Диспамповують усё. А, нават з вакуумом, то бок там 5, ну, сапраўды 5 хвілін і 500 літраў не маю.
Там навіть і помпи не треба, кап. Ой, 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 ой. Подлез собака. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Продуманные черти, що ти за ними зробиш, а? Навіть з бочкою вакуум не під'їжджають, не то яка помпа ніяка працювати. Нарешті ми доїхали, гэта перше наше замова у Вільо. Маю на увазі підприємство. Холера, 17. Нарешті. Ми з гэтай мёртвай кропкі з'ехалі. Сямнадцять, добре. Вертаемся у гульню. Так, ці треба нам адпачываць. Усё вельмі хутка працуюць профі. Так, палова стаміны толькі. Так, мы асабліва тут не вытрымаем. Мы тут не вытрымаем. Трэба неяк... Чакайце, трэба... Мы ў тэмперы, калі не памыляюся. У тэмперы. Перамясціцца трэба у... гараж, які знаходзіцца ў тэмперы. Вось ён. Яшчэ гэта ў кабіну... Яшчэ раз у кабіну могуць пусціць, што, бля? Типу, каб ты заснуў, ці які газ? Як маленец, добра. То бок нібыта гэта весялячы газ. Чакай, тэмперы, Вільо, адзін ёсць, крыжык, добра. Яшчэ пуковала знайсці нешта. Так. Вільо, холера, другая замова. Паляцелі адразу. Гэта з Даўгавпілсу. Супер. Нам сёння шанцуе. Просто мой дзень. Так, Даўгавпілс, дзе ты ёсць? Пераносимся. Do roboty. Ну, сука, яны прадуманыя, бачыш? Яны, напэўна, нават і ведаюць, колькі гэтага газу трэба даваць, каб не забіць чалавека. Бо інакш, калі заб'юць, то гэта будзе асабліва цяжкае парушэнне, ці як гэта правільна сказаць, преступление. За што іх будуць ганяць па ўсёй Еўропе і шукаць. Skręć w lewo. Skręć w prawo. Скрываюць кабіну, ўсё выносяць. Халера, бляха. Не, калі што, ты гэтыя жахі распавядаеш, мне мой сябра ніколі гэтага не распавядаў увогуле, што ўсё так кепска. Шмат хто не прачынаецца, то бок за імі ўсё ж такі ідзе гэты след. Skręć w lewo.
Дзе той сябра працуе? Ён тут у Польшчы працуе, толькі на варшаўскай нейкай кампаніі, і уладары гэта палякі, гэта факт. І я ж кажу, ён ездзіць, ён не сядае на нейкі адзін цягач. Яго заўсёды вось кожны рэйс, то бок вахту, няхай так. Гэты цягач ён іншы. То бок ён колькі тут? 34 тыдні ён тут, і потым ён вяртаецца да сваякоў у Беларусь. Але ў яго асноўныя маршруты гэта Польшча, Брытанія. Асноўна. Ён толькі некалькі разоў быў, пакуль яго рабілася віза брытанская, ён куды ездзіў? Францыю ён дакладна не ездзіў. Ён быў тыпу ці ў Аўстрыі, ці ў Швейцарыі. Памятаю, што ён у Альпах быў. То бок ці гэта поўнач Італіі, ці Швейцарыя. Вось, але вось колькі я памятаю, з ім размаўляю, то, бляха, гэта заўсёды Брытанія была, слухай. Па ўсёй Еўропе не працуе, зразумела. Магчыма, так, магчыма, бо сапраўды яго няшмат было па... Znaleziono sygnał Насамрэч, з тых, што ён мне распавядаў, у асноўным гэта Брытанія была. Трамвайныя лініі, магчыма. Ён даволі доўга, я памятаю, што колькі гэта, 4 гады таму. Так, 4, акурат пад пратэсты нашы. Ён працаваў на літоўцаў, вось там ён ужо пакатаўся. Там была Скандынавія трошкі, зноўку ў Францыю не ездзіў. Вось туды, на гэты паўвыспу ён не ездзіў таксама. Ні ў Італію, ні ў Партугалію. То бок, самая далечная для яго была гэта Бельгія. Так, у Бельгіі ён быў там. Але, гэта было, 5 год таму, можа 6. Другая справа, калі ты 16 краін за кадэнцыю аб'ехаў. Канешне ж, гэта іншая справа. Канешне. Чым больш ты варушышся па гэтай Еўропе, тым больш табе досведу сустрэць вось гэтых румунаў. skręć w lewo. Толькі не тых, якія бегаюць, а тых, якія з бочкай ездзяць. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Ну что, нема там больше никого, так? Поехали. Ёсць уже метады працы распрацаваныя на досведзе, як кажуць, ужо разумееш, дзе можна стаць і дзе лепш не ставаць. Да гэта зразумела таксама. Тым больш, калі ў цябе не адзін год досведу. Вы ж паміж сабою таксама камунікуеце, я так разумею, пакуль чакаеце на мяжы дзе-небудзь. І шарыце гэтыя веды. Так, 813 кілометраў і у Тэмпер. Нам трэба да парому даехаць. Там будзе паром у Эстоніі.
І з яго мы ўжо ўскочым і адпачнем. Заўсёды лепш ад'ехаць ад шашы 5-10 кіламетраў і стаць у якой-небудзь прям зоне, то бок на паркоўцы нейкага прадпрыемства, так? Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Так, я тут пакружуся з вашага дазволу, каб гэтыя шэрыя зоны закрыць. Zaczynanie nowej trasy. Zjedź z ronda. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Przeliczam trasę. Zjedź z ronda. Засталося 10 эпізодаў па Казахстану змантаваць. Гэта не пытанне, я так разумею. Гэта канстатацыя факту твайго. То бок ты ўжо пройдзеш увесь геймпас. Ой, геймпас, прабач. Гэты 5 ці 4 W porządku. гадовы Znajdziemy сезон. inną trasę. Сёння-заўтра зраблю. Ну, малайчына. А што далей будзеш піліць, калі пройдзеш гэта ўсё? Мадранер ты таксама ж прайшоў ужо. Zjedź z ronda. Так, не памятаю, ці на гэтым колы кальцы. У мяне нешта там ёсць шэрае, трэба будзе паглядзець. Больш пільна. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Падаецца лепей праехаць адзін разок. Як кажуць, за гэту вілку ў вока не воткнуць. Zjedź z У ronda. гадавым выпуску 4 сезоны, і гэта толькі першы. А я лічу чамусьці, што Алматы гэта апошні. Карацей, там яшчэ контенту багата. Zjedź z ronda. О, Юкон. Гэта ж Аляска, правда? Юкон, штат Юкон, ён на Алясцы знаходзіцца. Ці я нешта блытаю. Будзе багата. Ну, сапраўды. Не? Чамусьці ў мяне, калі узгадваеш Юкон, заўсёды снег, горы. Магчыма, гэта Канада. Ну, усё роўна, так, шырата тая самая. А я чамусьці лічу, што гэта Паўночная Амерыка. Прабачце, канадцы, калі вы глядзіце гэты стрым. Гэта проста дзед дурны. Каля Аляскі. Ясна, я зразумела. Ну, супер, мне падаецца, там будзе значна лепш. Таму што, ведаеш, гэтая мапа, дзе жарбайскія гэты кар'еры, ну, такая, ну, прабач, конечно, можа такі суб'ектыў, але, ну, трошки надакучыў. Калі ты ездзіш паміж гэтымі кар'ерамі, усе гэтыя ошчыльны і так далей. Але вось калі я глядзеў, памятаю, калі ты ездзіў па замёрзшых возерах, там па гэтаму льду, з гэтым Б2, ці як ён там, гэта штурмавік, не штурмавік, бомбардзіроўшчык быў. Ну, выглядала супер, было вельмі цікава. Але ёсць нюанс.
Як у гэтым анекдоце. Але ёсць нюанс. Кольская паўвыспа. Гэта ж у Расіі, правда? Кольская. Б-20 Мітчел. Так, Б-25, не Б-2, Б-25, правда. А Кольскі паўвыспа, так, гэта ў Расіі ж. Trzymaj się prawej strony. Польская. О! Так, ладно, ты узгадаў. Сверхглыбокая, глыбокая гэта. Так, яе ж там рабілі. Бурылі. Так, проедем? Не проедем, там машина. Угу. То бок, ну так, памятаю, што там, што Сахалін, што гэта Кольская паўвыспа, яна па-за межамі гэтага паўночнага рэгіёну, ці як ён там, кальца, паўночнае кольцо, што такое. Zjedź w prawo. Карацей, гэта тыя самыя паўночныя землі, якія пужаюць усіх амерыканцаў і гэтак далей, калі яны кажуць пра Расію. Полярное коло, так. Кольцо лепей казаць, не коло, кольцо. Бо коло у машыны Na rondzie zjedź pierwszy. ці на возе. Zjedź z ronda. Буры былі, так да Аўстраліі не дабурылі. Ну, затое даведаліся вельмі шмат чаго. І гэта вельмі карысна. Я калі глядзеў гэты дакументальны фільм пра кольскую скважыну, ці як яна па-беларуску не ведаю, Trzymaj się. то было вельмі цікава. Я сапраўды нават не разумеў у сваёй галаве, не уяўляў, што ўсяго 10 кіlometrаў і ўсё, лічы, што мантія скончылася. Там ужо далей усё мягкае. Да нікога гэта не пужае, гэта міфалагема ўсрата. Да не, я разумею, не, просто гэта адзін з гэтых стэрэатыпаў. І ён бярэцца акурат такі вось за такіх месцаў, як Кольская паўвыспа. Бляха, нравится мне вот вось тут ездзіць па гэтай баланцы, едзеш нібы па Беларусі, па нашых вёсках. Так, мы калі у РДР-2 поедем у паўночны Вест Элізабет, ты крыху здзівішся, што як ідзе у... Так, амерыканцы пабудавалі супердзяржаву. Ну... РДР і Амерыка, мне падаецца, не трэба так ужо параўноўваць. Так плотна, я б умовіў. Там усё ж такі ёсць свае нюансы. Я памятаю, калі што... Што такое, Алексей? А, Балтаслава ці Слава Балты. Ну, гэта сучасная Тора, ёй усё больш і больш даюць перавагу. Некаторыя псеўдавучоныя, але з тых вучоных, за якімі я сачу, то яны не прытрымліваюцца такіх поглядаў. Ніфіга, прафесар гісторыі, нават біолагі вельмі хваляць РДР-2. Добра, калі так,
Калі так. То, як кажуць, моя павага. Все ж таки, я дастаткова насцярожаны на кшталт гульняў і рэальнага жыцця. Так, мноства з гэтых рэчаў. Я памятаю, як ты там скардзіўся на Expeditions, што не далі ні халера па гісторыі гэтых карэнных народаў, якія там жывуць у Амерыцы. І вось той самы час РДР гэта... чаго ты? Трэба на серыю заехаць. Адрамантавацца. Балтарусы, літоўцы нас клічуць. Балтарусы... Ну, ёсць такая, так, афіцыйная пазіцыя называць нас балтарусамі, але я памятаю, у Мелказёрова быў жа гэты прафесар. Усё ж такі ёсць у іх назоў для нас даволі старажытны, які там ён казаў, сустракаўся з 15-го стагоддзя, хіба што, ці 16-го. Гуды, вось, то бок, ну, балтарусы гэта такі, ведаеш, больш афіцыйны ці вежлівы зварот, а вось гуды больш такі зняважлівы. Джон Уик, дзіця Беларусі, узгадаў. Дакладна, як яго звалі там, Іванович нейкі? Дамінік Іванович. Нешта на кшталт. Джордані, так, Іванович. Ну. Так, паспелі, добра. Ну, мы ўжо ў Эстонії, калі што. Сын бабы Ягі. Не, гэта ў яго мянушка была такая баба Яга. Jedź prosto. Дарэчы, добры фільм. Першая і другая часціны добра аказаліся, але потым уже ўсё ж такі Кіану Рэўс стаміўся. Прырода ягоная і ўзрост перамаглі. А памятаеце яшчэ, дзе ўзгадалі беларуса? Гэта быў Сільвестр Сталоне, гэты, бляха, фільм яго тоже такі, таксама трашачковы трошкі баявік, хужэйшы, горшы за Джона Уіка. І там вось адзін такі быў лысы пацан там, Jedź dalej prosto. які сказаў, што ён з Беларусі таксама. Jedź prosto, a następnie skręć w prawo. Цяжка цягнуць франшызу. Можа быць. Ну, гэта ўжо не ягоная справа. Гэта, напэўна, яму не трэба здымацца. Пасля другой часціны ўжо ўсё не трэба было кідаць і захаваць твар. Але ён, хіба што як і гэты лысы, як яго, божах, ну, ўсё з галава павылятала. Карацей, проста схапіўся за гэты даволі смачны кантракт. Нястрымны, во, правда, правда. Я офігел, Словакії, мова на беларуская падобная больш, чым польская. Ну я толькі... Ой, не, чакай, стоп. Я словацкую мову чуў толькі па роликах, типу, аглядах беларускіх, славянскіх моваў. Ну і там не зразумела, калі што. Але прикольно. Expendables 2 разыходнікі. Прикольны фільм, прикольны. Ну, гэта як яго Сталоне, ён вельмі адчуў добра, што вось зараз патрэбна выпускаць такі вось фільм, каб разгрузіць галовы людзям, каб не было ніякага артхаусу, ўсё было прама, дасканала, нібы дошка такая, разумееш? І все, вось ёсць экшн-муві, вось вам экшн-муві. Трымайце. Prawej strony, a następnie skręć w prawo. У гэтым сэнсе Сталоне малайчына. Кіянка Рэўс зарабляе. Хто ж яму будзе перашкаджаць? Але глядзець я гэта не збіраюся, калі што. Я ўжо чацвёртую часціну не глядзеў, я трэцюю паглядзеў і то на палову і кінуў.
Бо, ну, пайшла такая лухта ўжо. Незразумелая. Яны не вытрымалі нават свой светапогляд нейкі. Яны пераскоквалі просто з аднаго ў іншае. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Нашим вуліцам здарылася так, ну, хвароба ёсць хвароба, тут няма што казаць. Ўжо 4 гады людзі казалі пра гэта, што пайшлі ўжо звесткі, што яго траблы вялікія з памяццю. Вось, і ролі узгадай, калі ласка, якія там былі там за ўвесь фільм, магчыма, 200 словаў сказаў і ўсё на гэта. Брюс Уиллис, так. Але мне падабаецца. Я ўсе гэтыя старыя фільмы з ім пераглядаю не адзін раз. А перад Новым годам вось так вось каля абеду, ведаеш, так ці з раніцы гэты Die Hard паглядзець. Самае то, першая, другая часціна. Просто гэта найлепшае. Такі навагодні там вайб ёсць. І экшн добры, карацей, прыемна глядзець. Нягледзячы на тое, што ўжо апошнія 30 гадоў гляжу. А ўсё роўна там раз на 5 год запусціш, ну прыемна. Напрыканцы здымаўся ва ўсім, што толькі можна, каб у сям'і грошы былі. Так і ёсць. Я памятаю, разбор рабіў гэты канал Кінакрытыка, за якімі я сачу, ён рабіў асобнае відэа пра яго, і там ганарары былі і ўсё такое, то бок я нават пагадзіўся у апошніх фільмах, там кантракт быў менш за $2 мільёны, чаго не было ніколі за ягонае жыццё. Вось, ну, з улікам інфляцыі, канешне ж. Так. Трэба тут аддаваць належнае, што ўсё ж такі першыя яго кантракты, калі ён усходзіў на кінастужку, былі менш за $2 мільёны, але калі палічыць інфляцыю, то ганарары былі ўсё ж такі значна вышэйшыя. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Адзінае, што ведаеш, мяне задавальняе ва ўсёй гэтай гісторыі з Брюсам Уиллісам, Prosto. гэта тое, што чалавек зрабіў усё як хацеў. То бок хваробу гэтую перамагчы немагчыма. Праўда? Аўтаназію я таксама лічу, што яны там на сваім сямейным савеце вырашылі, што ніякай аўтаназіі і мовы быць не можа, таму што, ну, з розных прычынаў, напэўна. Вось. І ён паспеў усё зрабіць, што захацеў. Ну і зараз проста дажывае, таму з улікам таго, што ён, магчыма, нават і не памятае ўсяго кепскага, што здарылася да гэтага, то, магчыма, ён не такі ўжо няшчасны, магчыма, вельмі нават і шчаслівы чалавек. І пры гэтым паспеў зарабіць даволі шмат грошай. Давай, з'язджайце. Zjedź z ronda.
Кожны дзень як першы. Ну толькі ёсць свае асаблівасці, ведаеш, ёсць такі вельмі добры фільм пра менавіта гэтую Jedź prosto. хваробу. Гэта, ой, бля, Still Alice называецца на ангельскай. А я ўжо не памятаю, як там перакладалі на расійскую ці польскую. Слухай, я глядзеў у такім назове Still Alice. Под такой назвай, вось. Таму вось яна раскрывае вось гэты, як прагрэсуе, як яны развіваецца, як чалавек пакутуе пры гэтым. Ну, даволі цяжка. Пачатку вельмі цяжка чалавеку ўсё гэта. Паркінсон, хвароба. Слухай, я не Паркінсон, там мова ідзе... Ты глядзі на гэта, а? Там ідзе пра Альцгеймера. У яго Альцгеймер, то бок у яго просто мозг развальваецца насамрэч. Ён губляе магчымасць памятаць нешта, утвараць новыя гэтыя звязкі паміж нейронамі і гэтак далей. Ну, гэта незваротна. Яно пачынаецца проста вось такіх вось рэчаў, якія вось ты чуў зараз, так? Калі ты нешта забываешся знямецку, ось тое заўсёды у цябе было на языку, і тут такі раптам хоп, забыўся ўвогуле, што гэта і як гэта. Skręć w prawo, a następnie jedź dalej prosto. Jedź prosto. Skręć w lewo, a następnie jedź dalej prosto. Jedź prosto. I know this gets so complicated. You lose your mind just to change it. And Na rondzie tomorrow you'll zjedź regret drugą it. zmianę. But until the morning, dance with me, baby, and take away the pain. Dance with me, baby, you can lead the way. Dance with Zjedź z ronda. cure for the heartbreak. Dance with me and let me start Ну што, мы да парому дабраліся у Талліне. Нарэчы, ёсць анекдот пра Альцгеймера ці Паркінсона. Што, типу, што лепш? Спытаюцца у лекара, што лепш? Балець на Паркінсона ці балець на Альцгеймера? А ён кажа, лепш на Паркінсона. Яго спрашиваюць, пытаюцца, чаму? І ён кажа, што лепш шклянку віскі, палову шклянкі віскі сабе на штаны праліць, чым забыцца, куды паставіў бутэльку. Званочак? Не, гэта трошкі іншае. Па-першае, я займаюся справай, прычым адразу 3 справы вяду. То бок, гэта першая гульня, трэцяе гэта чат, чацвёртае гэта заўсёды нейкае планаванне ў галаве ідзе, бо я зараз у хаце, у мяне малы дома, мне трэба сачыць за ім, за стрымам, ну і гэтак далей. То бок, разгалінаванне такое, разумееш, я не Юлій Цэзар. Я не ўмею, як ён. Адразу мільён справаў рабіць. 2? Так, магу. А вось 3-4 цяжка. Таму, калі пачынаецца вось такі мазгавы штурм, мне складана. Мне заўсёды складана сабрацца і выдаць карэктную нейкую інфармацыю. Таму лезуць усялякія памылкі, забываюся на нешта і гэтак далей. Калі Альцгеймер, там трошкі інакш. Зноў, калі не глядзеў Still Alice, паглядзі. Там вось увесь гэты механізм, ён раскладзены настолькі падрабязна, наколькі гэта ўвогуле магчыма. Ну, тебе добра. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Вось. І вось там сапраўды механізм такі, што я калі паглядзеў Still Alice, то на той год гэта быў лепшы фільм, на мой погляд. Гэта проста быў лепшы за ўсіх. За экшаны, не экшаны, псіхалагічныя драмы я вельмі люблю. Вось, але не, вось менавіта гэты фільм, ён вельмі просты, ён вельмі такі спакойны, не кожны нават вытрымлівае, таму што экшана там няма. Там толькі калі ты адчуваеш галоўную гераіню, яе пакуты ад гэтай хваробы, вось толькі тады ты дагледзеш да канца. Але, ну, фільм варты, сапраўды. Там жа ж
гэтая грала. Вельмі таленавітая актрыса, даволі ўжо старая. Вось, у яе вельмі шмат цікавых роляў. Магчыма, в РВ пагугліць негдзе там на фоне. Вось, да ўзгадаю, як яе завуць. Але ў ёй фільмаграфіка проста цудоўная. Яна і здымалася і ў фантастычных фільмах, і ў простых фільмах, але я не магу сказаць, што хоць адзін з іх быў кепскім. Сапраўды, амаль усе проста вельмі добрыя. Сікаріо з Бенісіо Дель Торо, так, вельмі падабаецца. Своеасаблівы, але, слухай, гэта супер экшн фільм. Проста. Две часціны ж ёсць. Дзве часціны Сікаріо ж маюцца. І першая, другая, яны... Другую я асабліва не памятаю, а вось першая, супер, мне вельмі падабаўся. Вельмі напружаны такі. Рыплі, не Рыплі. Галоўную ролю, хто грае у Стіл Еліс. Szukanie nowej trasy. Ох, гэта што? Гэта захад сонца ў нас. Ёлы-палы, паглядзіце толькі на гэты захад. Ой, якое сонейка, маць моя жанчына, а? Абажаю такія краявіды. Паехалі. Праца чакае, трэба аддаць заказ. Лепшая страляніна ў фільмах па версіі тактыльшчыкаў і дзярждэпу ЦРУ? Ну, узгадваючы, магчыма, так, але ведаеш што, я пасля Сікаріо яшчэ спецыяльна паглядзеў зноўку па-расейску. Я глядзеў «Схватка» з Аль Пачына і Дэ Ніра. Памятаеш такой фільм? Вось там бойка дык бойка, асабліва калі ў цябе навушнікі яшчэ якасныя і ты скачаў Blu-ray версію з максімальна якасным гукам, ну, то я скажу так, што ўсё ж такі ўражанне ад «Схваткі» яно было значна лепшае, чым ад Сікаріо. Прабач, Алексей, зараз прачытаю, я толькі выеду з Хельсінкі, бо надта вялікае паведамленне ад цябе. Так, вось яшчэ назвы фільмаў дрэнна памятаю, вельмі хутка забываюся. Саджуся шукаць кіно, думаю, о, цікавая назва, уключаю, гляжу. Опс. Некалькі гадзінаў. І разумею, што ўжо бачыў гэты фільм. Вось такая праблема. Не, гэта не звязана. Гэта проста, мабыць, ад таго, што, ну, тое, што табе цікава, не цікава, то бок перавагу, які твой мозг аддае на гэтыя рэчы. Ты ж не забывайся на той самы Мерседес, напрыклад. Ты ўбачыў яго зараз, не гледзячы на тое, што ён вельмі стары, але ты яго спазнаў, правда? То бок ты на гэтыя рэчы не забываешся, бо яны для цябе вельмі важныя. А фільмы гэта для цябе, хутчэй за ўсё, проста нешта забаўнае, такі пабавіць час. Бо для мяне, калі што, фільмы, яны як кароткі змест кнігі заўсёды. І я што кнігі люблю, каб падумаць, так і фільмы гляджу заўсёды. Вось калі фільм застаўляе цябе падумаць, перакінуць нейкія каштоўнасці на сваё жыццё, зрабіць вынік, гэта добрае кіно. Калі гэта проста попкорн, ну, трэба мець і час і месца, каб глядзець і вытрачаць свой час, свой жыццёвы, на гэткае кіно. Вось, напрыклад, апошні фільм такім я глядзеў, гэта «Бадзягі» былі.
Мы тут з ложыкам калі-нікалі сустракаемся ў чаце. Вось, і ён перакладаў, агучваў гэты фільм. І, ну, калі што, трэйлер быў супер смешны. Але калі фільм паглядзіш, ну, трэшак, бляха, і сядзіш такі, навошта гэтыя 2 гадзіны страціў свайго жыцця? Лепш YouTube паглядзеў, танкавы. Больш карысці было б. Так, фільм «Хіт». Тактику. Гэта схватка называецца па-ангельску «Хіт», так? Я спадзяюся так, што большасць людзей менавіта так глядзяць, як і я, фільмы. Trzymaj się lewej strony. Добра, дзякуй, буду ведаць, але напэўна забудуся. Пра хіт. Тыпу жара. Дзіўна, слухай, усё ж такі гэта як расійскія лакалізатары ўсё гэта перакладаюць. Як можна было хіт перакласці як схватку? Ну ёб твою маць. Тактикульшчыкі. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Бляха, якое неба прыгожае, толькі паглядзіце, а? Ой, бляха, як я сумую па захадах сонца ў сваёй вёсцы, як не хапае гэтага. Там, калі што, у мяне Нёман, ён паварочвае. Такі вельмі шырокі робіцца метраў з 200. Можа быць нават шырэй, 250 на гэтым павароце. І сонца садзіцца, вось калі глядзіш з узгорка, вёска стаіць высока-высока над Нёмнам. І амаль нічога не перашкаджае, то бок ты глядзіш з вёскі акурат на Нёман, на гэтую удалячынь, і сонца садзіцца наўпрост у Нёман. Гэта так прыгожа выглядае, вам не перадаць. Так, чакай, тут паварот, зараз прачытаю ВРВ. Так, яны перавыдумаюць, ну так, яны нават проста скажаюць гэта ўсё. Я памятаю, што нават некаторыя мультфільмы, гэта ўжо украінцы вельмі часта зараз робяць, яны проста скажаюць пераклад, то бок там зусім пра іншае кажацца, а яны на свой лад гэта ўсё пераробліваюць, каб сапраўды было выгодней гэта чуць менавіта па-расейску. Не проста нас, каб было зразумела украінцы, беларусы, гэта менавіта з выгадай нейкай дзеля Расеі. Так, вось ты... Так, вось ты не ведаеш, чакай, разворот. Trzymaj się lewej strony. Вось ты не ведаеш, а мы пойдзем штурмаваць наркакартэль у наступным року. Ты таксама станеш тактыкульшчыкам. Чакай, а чаму гэта? Чакалкі выходзяць у канцы року, у году бягучага. То бок мы, магчыма, з табой будзем, ты стрыміць будзеш, ці там, я не ведаю, ёсць нейкі каоп ці не. Добра, каб быў, можна было праходзіць удвоіх, гэта было проста супер. Але мне падаецца, ўсё ж такі там будзе сюжэт, і я буду праходзіць на стрымах яго адзін. А што за наркакартэль? Я нават не ведаю такой гульні, дзе было нешта падобнае. Need for Speed как які-небудзь. Мне таксама ёсць такая мысля, бо мне падабалася калісьці серыя гульняў па Need for Speed. Так. Ghost Recon Wildlands. Ghost Recon. Гэта нешта падобнае, чакай, на Rainbow Six.
Мне падаецца, не? Нешта такое знаёмае, недзе я сустракаў гэты Ghost Recon. Так, 150 километров у нас засталося. О, слухайте, і час падыходзіць. Сёння просто суперски ўсё склалася. 2 задачи зрабілі, 2 гадзіны пагулялі, паразмаўлялі. Я просто вельмі задаволены. Мега супер-пупер. Нейкае будаўніцтва з левага боку. Ну што, яшчэ 106 кілометраў засталося. Толькі не кажаце, што тут горад нейкі. Трэба будзе збаўляць хуткасць. Trzymaj się lewej strony. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Skręć w lewo. Улева, добра. Цяжка адказаць такой жанчыне з такім голасам. Адмовіць, прабачце. Нешта я забыўся трошки адмовіць. Давай, давай, цягні свой валіз, кацюль. Мартила Эгрис. О, гэта ферма. Я памятаю, на яе вазіў нешта там. Паспею я перакінуцца на правы бок ці не? Хіба што так. О, нават прапусціў трошки. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Чакай Discord. О, добра, добра. Я так разумею, што там нешта шукаў і спрабуеш скінуць ужо ў Дыскордзе. Па Польшчы едзеш? Не, гэта ў нас зноўку Тэмперы, гэта зноўку Фінляндыя. У мяне зараз задача, я не памятаю, быў Алексей? А, быў у пачатку, так, я ж расказваў, што мне трэба завесці ў 6 прадпрыемстваў на Балтыцы 24 груза. Вось, то бок у нас, бачыш, лік злева ідзе. Гэта ўжо 18 раз, застанецца 6 разоў ад 200. Вось, і акурат такі вось Тэмперы мы ўжо закрыем.
закрыем гэтаю хадою, то бок мы з Літвы везлі ў Фінляндыю. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Так, уже скинув, дякую, вирве, добре. Алексей каже, зрозумів. Це добре. А розуміння завсёди приємно. Так, треба буде викинути груз і з'їздити ось у эту шару зону, щоб сюди не вертатися більше. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Koniec trasy. Добре, на місце, здаємо. 18 з 24. Одразу відзначаємо гэта собі. Каб не збіцца. Готово. Вертаемся ў трансляцыю і ставім другі плюс. Там перезакрыли. Засталася только у Фінляндії Ковала. Так, а нам треба ісці, адкрыць гэтую шэрую зону і завершваць наш стрым. Завершаць. Мы там Тимой отжигали. Six left. У Гоустерконі, я так розумію, ви отжигали, так? Нікай Тімой. До речі, пакуль я яшчэ памятаю ўсё на свеце. У нас з тобой гэта чацвер ўсё складаецца, мы будзем месяц багнуць як? Будем, добре. Ну, як заўсёды, дзень недзе паловы 11. А з 10 да паловы 11 скантактуемся, ўсё наладзім, ды паедзем. Мне трэба ўлева. Пускаеш? Дзякуй. Так, няма чаго тут рабіць. У такім выпадку мы пераносімся адразу ў наш гараж. Так. Вось ён тамперы. Адзінае, мне б яшчэ заехаць адрамантавацца, а мне падаецца ўсё ж такі гэта буду рабіць потым. Па-за стрымом, калі буду мапу адкрываць на гэтых выходных, ёсць такія планы. Ну што, на бягучы момант гэта ўсё. Дзякую ўсім за тое, што завіталі. Асобнае дзякую, конечно ж, для Алексея ВРВ, якія цэлы стрым са мною прасядзелі, амаль што 2 гадзіны. Вось. Сёння выходзіць, калі што, Ghost of Tsushima, таму калі каму гэта цікава, то не прапусціце. Вось. А на бягучы момант са стрымом мы скончылі, 2 задачы зрабілі, ўсё паспяхова. Мне падаецца, было нават цікава. Асабліва вось гэтыя некаторыя нюансы працы дальнабойшчыка ад Алексея былі
вельмі карысныя. Я яшчэ запытаюсь у свайго сябра, як ён там жыве, што ён там робіць, можа ўжо кінуў сваю працу. Калі ўсё так кепска, па словах Алексея, хто яго ведае. Ну што, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну, сустрэнемся заўтра. У нас заўтра новая гульня. Спадзяюся, для вас гэта будзе прыемным сюрпрызам. Пакуль.